Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Ну і я, вядома, адразу даю слова капітанам. Вікторыя, слухаю. Добрый день, дорогие присутнейшие и телеглядачи. Меня зовут Виктория. Наша команда пришла с Гомельской и Рынецкой гимназии, и она называется «Радзімчанкі». Я веселая и занимаюсь вывучанием белорусской мовы. Это Яна. Добрый день. Добры. Яна наша прыгажуня. Яна займаецца ў мадэльнай школе. А гэта Марыя. Добрый день. Добры. Яна душа нашага калектыву. Яна пазітыўная і крэатыўная. Дзякуй, дзяўчаты. Давайте слухаць капітана другой каманды. Добрый дзень, Настя. Добрый день. Я капитан этой команды Ірыніцы, я Анастасия. Сегодня со мной пришли Ангелина и Ксения. Яны мои сяброўкі. Мы усе з 1-8 Б класа, і мы сябруем з першай сустрэчы. Ой, як добра гэта сяброўства з першай сустрэчы і, я спадзяюся, да 11 класа. Конечно. Так, ну што ж, і камандзе Ірынінцы, і камандзе Радзімчанкі я, вядома, жадаю перамогі. Шаноўныя ўдзельніцы, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Вітаю вас, шановныя гульцы, удзельнікі нашай тэлевіктарыны, а таксама вас, паважаныя тэлегледачы, прыхільнікі роднага слова. Гульцам зычу трапных адказаў паасобку і ў грамадзе разам. Усім гонару за свае веды. Заставайцеся ў гуморы і ў радасці, і ў горы. Перадачы поспеху ўдачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, шаноўны Святаслаў, і пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» каманды адказваюць на пытанне «Ці праўда што?». Варыянты адказу «Так ці не». Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельніцы, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Няправільны адказ балаў не прынясе і гучаць будзе гэтак. Адказы каманды шукаюць па чарзе, ну а пачынае тая тройка, якая разгадае беларускую загадку. Хто сядзіць на тым суку, хто крычыць «ку-ку, ку-ку». І першая была Вікторыя. Вікторыя, вам трэба даць адказ на беларускай мове. Гэта зязюля. Абсалютна дакладны адказ. Каманда Радзімчанкі пачынае гульню. Першае заданне. Ці праўда, дзяўчаты, што на экране вадаспад? Вікторыя, трэба адказаць, так ці не? Ці праўда, што на экране вадаспад? Мы параіліся і вырашылі, што гэта вадаспад. Дакладны адказ, малайчына, з правільнага адказу пачынаем. Першыя 2 балы вашы. Наступнае заданне для каманды Ірынінцы. Ці праўда, што ў слове ёсць колькасць гукаў большая за колькасць літар? Так, подожди, там знак ничего не читается. Анастасія, вам трэба прымаць рашэнне. Ці праўда, што ў слове ёсць колькасць гукаў большая за колькасць літар? Нет, гэта не так. Дакладны адказ, малайчынка. У слове ёсць 4 літары. А колькі гукаў? Таксама 4. Гэта правільны адказ, малайцы. Наступнае заданне для каманды Радзімчанкі. Ці праўда, што ў слове, якое вы зараз убачыце на экране, націск падае на другі склад? Вікторыя, вам трэба прымаць рашэнне. Ці праўда, што ў слове, якое вы бачыце на экране, націск падае на другі склад? Мы параіліся і вырашылі, што гэта так. Не, дзяўчаткі, я пякучка, крапіва.
по-беларуску. На апошні склад, на трэці падае націск. Вось таму памылачка, нічога страшнага, заданне для каманды ірынінцы. Ці праўда, што на экране пячора? Гэта не так, гэта ж... Анастасія, трэба прымаць рашэнне. Ці праўда, што на экране пячора, так ці не? Нет, гэта не так. Гэта правільны адказ. Гэта пачвара. А пячора выглядае вось як. Па-руску пещера. Пячора па-беларуску. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 2 і 4. Робім крок да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны ўдзельнікі будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу паспрачаюцца Яначка і Ангеліна. Яны паспрабуюць перакласці сказ. Дзяўчаты, руку на кнопку. Сказ для вас. Угостил бы кто-нибудь шоколадными конфетами. Першая была Ангеліна. Пачаставаў бы хто-небудзь нас шоколаднымі цукеркамі. Выключны адказ, малайчынка. Ну, не забылася сказаць пра сябе. Малайчынка добавила нас. Наступнае заданне для капітанаў Анастасіі і Вікторыі. Дзяўчаты, увага, руку на кнопку. А я не отказалась бы от пряников или баранок. Першая была Вікторыя. 5 секунд у яе ёсць. А я не адмовілася б ад пірнікаў або абаранкаў. Гэта правільны адказ, малайчына. Наступны сказ для Ксеніі і Марыі. Оставьте мне хоть маленькую сушку. Першая была Марыя. Вельмі прыемна, што яна нават і руку падняла, і кнопку націснула. Пакіньце мне амаль маленькую сушку. Вось гэтую часціцу і не пераклала Маша. Ну, паспрабуе зрабіць гэта Ксенія. Пакіньце мне хоць маленькую сушку. Гэта правільны адказ, малайчынка, малайчынка. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пакуль што вы малайцы, але ж гэта толькі пачатак гульні і ўсё самае цікавае наперадзе. А спраўляецеся з заданнямі зусім нядрэнна. І пытанні сёння для вас вельмі смачныя. Гэта як у той песні «Цукеркі-бараначкі». А ў нас гэты бараначак заўсёды з прыстаўным гукам «а» – «абаранак». А яшчэ памятаеце, ішла Саша па шашы і сасала сушку. Такую маленькую-маленечкую, менавіта з націскам на «е», як у вядомым народным выслоўі. Хоць маленькі, ды ўдаленькі. А я вам зычу поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды, дзякуем вам, шановны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 4-8 на карысць каманды ірынінцы. А наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс беларускіх слоў з дапамогай падказак, якія мы падрыхтавалі. Гульцы выбіраюць з 3 варыянтаў правільны і залічваюць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманда памылілася, свой варыянт адказу даюць сапернікі і на падборы зарабляюць 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што радзімчанкі. Вам такое слова цікавае – мачулішча. Што яно абазначае? Мачулішча – гэта туман з дробным дажджом. Месца, дзе мочаць лён ці каноплі. Старажытная назва моцнага чалавека. Дзяўчаткі, вы ўжо параіліся? Да. Вікторыя, скажыце, калі ласка, хто дасць адказ на гэтае пытанне? Адказ даст Яна. Мачулішча – гэта месца, дзе мочаць лён ці каноплі. Дакладны адказ, малайчына! Скажыце, Яна, ведалі ці здагадаліся? Здагадаліся. Здагадаліся, ну і добра. Цяпер будзеце ведаць, запомніце. Наступнае слова для каманды ірынінцы – слова «камель». Камель – гэта ніжняя частка дрэва, якая прылягае да кораня.
Керамічная плітка для абліцоўкі сцен. Дэкаратыўная вечназялёная расліна з буйнымі кветкамі. Настя, ці вучаць у 8 класе, што такое камель? Не. Не вучаць. Ну, магчыма, вы сустракалі гэтае слова ў творах мастацкай літаратуры. Тым не менш, хто будзе адказваць? Паспрабую я. Калі ласка. Камель – гэта дэкаратыўная вечназялёная расліна з буйнымі кветкамі. Ну, ёсць такая расліна камелія. А вось камель – гэта дакладна не расліна. У Вікторыі і яе каманды ёсць шанс падхапіць 2 балы. Вікторыя, вы ўжо вырашылі, хто будзе адказваць? Мы вырашылі. Калі ласка. Адказваць будзе Марыя. Камель – гэта ніжняя частка дрэва, якая прылягае да кораня. Гэта правільны адказ. Дзяўчаты, удалося вам 2 балы зарабіць. Ну, вядома, можна парадавацца. Наступнае слова для вас жа. Гэта прыметнік. Які? Паблажлівы. Паблажлівы – гэта нястрогі, велікадушны. Лянівы, цяжкі на пад'ём. Сапсаваны, распешчаны. Вікторыя, 5 секунд прайшлі, праляцелі імгненнем, праўда? Каму аддаеце права адказу? Адказваць буду я. Калі ласка. Паблажлівы гэта сапсаваны або распешчаны. Не, дзяўчаткі, не сапсаваны, не распешчаны. Паблажлівы гэта Анастасія хто? Паспрабую Ангеліна. Калі ласка. Паблажлівы – гэта нястрогі, велікадушны. Гэта правільны адказ. Малайцы! Ну што ж, варыянт лянівы і цяжкі на пад'ём ніхто не разглядаў. Добра рабілі. Так, наступнае слова для вас жа. Прыметнік дасціпны. Дасціпны – гэта просты ў адносінах. Абмежаваны, нязначны. Трапны, знаходлівы. Ужо так хутка вырашылі? Анастасія, хто на гэты раз паспрабуе? Паспрабую Ксенія. Ксенія, калі ласка. Дасціпны – гэта просты ў адносінах. Нічога страшнага. Паслухаем Вікторыю і яе каманду. Хто? Мы параіліся, адкажа Яна. Дасціпны – гэта абмежаваны, нязначны. Не, дзяўчаткі, дасціпны – гэта трапны, знаходлівы. Наступнае слова – вартасць, і яно для каманды радзімчанкі. Вартасць – гэта каштоўнасць, цана. Ненавісць, непрыязнасць. Разгубленасць ці збянтэжанасць. Калі ласка, Вікторыя, хто? Марыя. Калі ласка, Марыя. Вартасць – гэта каштоўнасць, цана. Беспамылкова, малайцы! Яшчэ адно слова, апошняе слова гэтага конкурсу. Прыгожае. Закраса. Закраса – гэта касметычны сродак. Прыправа ў ежу. Рэчыва для фарбавання. Анастасія, ці ўсе згодны з пэўным сэнсам? Не зусім. Не ўсе, няма адзінства ў камандзе, так? Ну вы, як капітан, можаце вырашыць, каму аддаць права адказу. Паспрабую я. Калі ласка, слухаю вас. Закраса – гэта касметычны сродак. Была б моя воля, я б касметычныя сродкі закрасай бы называла. Аднак не я складаю слоўнікі. Гэта неправільнае тлумачэнне, аказваецца. Вікторыя, якое рашэнне прынялі вы і хто адкажа? Закраса – гэта рэчыва для фарбавання. Ой, не, дзяўчаткі, закраса – гэта звычайная прыправа ў ежу. Менавіта так гаварылі нашы продкі. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Ірынінцы» 10 ачкоў. Каманда радзімчанкі выйшла ў лідараў, яе 12 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем.
Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы, папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Шаноўная Анастасія, 6 канвертаў на экране. Падумайце разам з дзяўчатамі, які вы возьмеце. Мы параіліся і вырашылі, што мы выберем канверт 5. 5-й канверт. Калі ласка. Рот ніколі не закрываецца. Рот ніколі не закрываецца. Знаёмы выраз? Знаёмы. Вельмі знаёмы, запомніце яго. Вікторыя, толькі 5 канвертаў засталося, любы акрамя 5-га. Мы параіліся і вырашылі, што будзем браць другі канверт. Другі канверт. Што ж у ім даведаемся? Ні рыба, ні мяса. Ні рыба, ні мяса. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. У вас ёсць 30 секунд. За гэты час вам трэба выканаць 3 заданні і даць мне 3 адказы. Першы адказ – гэта сэнс вашага выразу. Другі адказ – гэта складзены сказ з вашым выразам. І трэці адказ – гэта хаця б адзін сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Гэта значыць, вам трэба падабраць хаця б адзін выраз з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Працуйце. Першай цягнула канверт каманда Ірынінцы. Вам і адказваць, дзяўчаты. Хто пачынае, Анастасія? Пачынае Ангеліна. Ангеліна, калі ласка, які выраз у вас быў? Рот ніколі не закрываецца. Гэта чалавек, які многа гаворыць. Ну, так гавораць пра чалавека, хто любіць шмат і доўга гаварыць. Дакладны адказ. Вашы 3 балы. Вельмі хочацца паслухаць сказ, які вы прыдумалі. Насця? У маёй знаёмай рот ніколі не закрываецца. Ну, дзяўчатам гэта падыходзіць. Ім можна гаварыць столькі, сколькі хочацца. І ўрэшце Ксенія, калі ласка. Язык как памяло. Язык как памяло. Менавіта такі выраз яны падабралі ў якасці адпаведніка. Дакладныя адказы 9 балаў вам удалося пакласці ў скарбонку ў гэтым конкурсе. А я толькі дадам, што беларусы скажуць: язык без касцей, язык па-за вушамі ходзіць, а расіяне слабый на язык, рот не закрываецца. Дзякую вам, дзяўчаткі, малайчынкі. Ну а цяпер будзем слухаць каманду радзімчанкі. Які выраз, Яначка, у вас быў? У нас быў выраз «ні рыба, ні мяса». Пра якога чалавека так скажуць? Ніякі, нічога сябе не прадстаўляючы. Пра пасрэднага, праўда, які нічым не вызначаецца. Абсалютна дакладны адказ. Малайчынка. Далей Вікторыя са сказам. Усе дзяўчаты гавораць пра гэтага хлопца, што ён ні рыба, ні мяса. Добры адказ і добры сказ. Ну, мне падаецца, дзяўчаты, што гэтага хлопца вы проста не разгледзелі. Ну і паслухаем Марыю, калі ласка. Мы знайшлі адпаведнік «ні то, ні сё» і «так сябе». Ось, нават 2. Дзякуй вам за адказ. Беларусы скажуць: ні тое, ні сёе, не Бог ведае які, ні 2, ні 1,5, а расіяне так себе, з середзінкі на палавінку. Згодны? І каманда радзімчанкі ў гэтым конкурсе назапасіла 9 балаў. Малайцы, дзяўчаты! Дзякуй вялікі камандам. Пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шаноўныя гульцы, вы заўсёды выцягваеце вельмі цікавыя выразы, каб потым з імі годна распраўляцца. Трэба сказаць, выраз «ні рыба, ні мяса» ну ніяк не падыходзіць да нашых гульцоў, бо яны якраз і рыба, і мяса. Ведаюць усё і гуляюць цудоўна.
А пра тых, хто шмат гаворыць, сапраўды кажуць, што ў іх рот ніколі не закрываецца. А яшчэ, што ў такіх язык без касцей, або той жа язык, калі вушэй матляецца, ці нават жабу на языку спячэцца, або проста язык доўгі. Няхай сабе так, абы толькі адказы былі трапныя. Поспеху вам у апошнім конкурсе, а пераможа няхай мацнейшы. На рахунку каманд 21 і 19 ачкоў. І мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Гэта ірыненцы. Дзяўчаты, зараз для вас музычнае заданне. Увага на экран. У краях незнаёмых, нязведаных буду радасціяць у журбе. Беларусачка, беларусачка. Хто працягне, Анастасія? Я паспрабую. Калі ласка. Не забуду ніколі цябе. Малайчынка, песня «Беларусачка». Музыка Юрыя Семянякі, словы Алеся Ставера, а выконвала група «Правакацыя». Наступнае заданне для каманды радзімчанкі. Увага на экран. Пакрысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі. Гульні ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы. Змоўклі птушак галасы. Гэта іншыя калыханкі. Спяць і мышкі, і стрыжы. Яна. Не? А давайте спытаем у каманды ірыненцы. Не, гэта іншы куплет «Змоўклі птушак галасы». А давайте паслухаем, як спявалі. Пакрысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі. Гульні ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы. Спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Вось знайшлі ўрэшце гэты радок. Дзяўчаткі, гэта была калыханка. Музыка Васіля Раінчыка, словы Геннадзя Бураўкіна. Выконвалі Дзяніс Дудзінскі і Кацярына Раецкая. Ну а цяпер паэтычнае заданне. І спачатку для каманды ірыненцы. Калі марнею ад нягод і сэрцу цесна, я ўспамінаю радавод і продкаў песні. Яны ідуць за годам год, з мячом і з плугам. О, мой нязводны род! Хто будзе адказваць, Анастасія? Паспрабуй, Ангеліна. Ангеліна, калі ласка. Мы лічым, што яны ідуць за годам год, з мячом і з плугам. О мой нязводны род, ён моцны духам. Дакладны адказ. Апладысменты. Малайчына, Ангеліна. Гэта верш «Продкі». А хто яго напісаў, вам трэба адказаць. За гэта мы налічым вам яшчэ 3 балы. Анастасія, ці ёсць адказ? Можаце паспрабаваць. Няма адказу. У вас няма адказу. Давайте спытаем у радзімчанак. Вельмі напружанае становішча тут. Тут лік такі, то адных болей, то ў другіх. У вас ёсць магчымасць назваць прозвішча аўтара. Мы не ведаем. Не ведаеце таксама. Дзяўчаты, гэты верш напісаў Алесь Пісьмянкоў. Звярніце ўвагу на экран. Наступнае заданне паэтычнае для каманды радзімчанкі. Сівавусы, згорблены, я залёг між цінай і гадамі грэюся, сплю на дне ракі. Твар травой аблутаны, быццам павуцінай. Твар травой аблутаны, быццам павуцінай. Засыпаюць грудзі мне жоўтыя пескі. Гэта верш «Вадзянік». Гэта верш «Вадзянік». Дзякуй вам, дзяўчаткі, за вашы веды, малайцы. А вось яшчэ 3 балы заробіце, калі скажаце, хто напісаў гэты
верш. Аўтар гэтага верша Максім Богданович. Дакладна. Малайчына, Вікторыя, вы маеце рацыю. Апладысменты. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда радзімчанкі. У іх 27 балаў. І толькі на 2 балы меней у цудоўнай, разумнай каманды ірыненцы. Малайцы. Хай у вас, паважаныя ўдзельніцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.